Ой, як добра, што учора я ў бібліятэку схадзіла. Кніга пра далёкія краіны так захапляе. Чытаеш і нібы сама вандруеш па гарачых пустынях, высокіх гарах і густых джунглях. Ой, ой, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прабачце, што адразу не павіталася. Я проста замарылася. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. О, Яначка, салют. Ты толькі паглядзі, які ў мяне мяч. О, новенькі, бліскучы. Ну, давай пагуляем. Топа, прывітанне. Я зараз трошкі занятая. Чытаю вельмі цікавую кнігу. Кніга, гэта ж сумна. Сядзі на адным месцы, ды чытай. А вось мяч, гэта весела. Глядзі, як я магу. Раз, два, тры. О! Ау! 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 Топа, калі ласка, пагуляй у мяч дзе-небудзь яшчэ. Мне трэба дачытаць главу. Я амаль да канца дайшла. А калі ты дачытаеш, мы адразу пагуляем, так? Абяцаеш? Так, абавязкова. Толькі пазней. Ой, Цікава, ці будзе працяг гэтай гісторыі? А, Янка! Глядзі, што я знайшоў! Ой. А? О? А! Твая любімая дудка. Топа, што ты робіш? Спыніся, калі ласка. Я спрабую чытаць. Так нельга. У мяне галава разбалелася ад тваёй дудкі. Ой, ну, а мне што рабіць? Мне аднаму сумна. Во, ты ўвесь час чытаеш, а на мяне не звяртаеш увагі. Топа, я разумею, што табе сумна, але прачытаць гэту кнігу для мяне вельмі важна. Калі я чытаю, нібы вандрую па іншых краінах. Пагуляй пакуль сам, памалюй, пабудуй нешта з кубікаў. Займіся чым-небудзь. Не хачу. Хачу разам з табой. Хачу, каб ты са мной гуляла. А ты не хочаш. Добры вечар, гудзелкі-глядзелкі мае любыя. Добры вечар, Надзейка чарадзейка. Прывітанне. Топа, што здарылася? Чаму ты такі сумны? Яна не хоча са мной гуляць. Яна ўвесь час чытае і кажа, што я ёй перашкаджаю. Гаворыць, што хоча быць адна. Так і ёсць. Я ведаю, што Топа сумуе. Я бачу гэта. І мне вельмі шкада яго. Але зараз я вельмі занятая. Мне трэба пабыць адной. О, вось бачыш, Надзейка, Янка не хоча больш са мной сябраваць. Я разумею цябе, Топачка, але Яна мае права на свае заняткі. Яна любіць чытаць, таму ёй патрэбна цішыня, каб засяродзіцца. Але мне сумна. Я хачу з Янкай гуляць. Хачу, каб ёй было весела са мной. Я разумею цябе, Топачка, але трэба паважаць інтарэсы другога. У Яны ёсць свае справы, у цябе свае. А што мне рабіць, калі я сумую? Мне хочацца гуляць, а Янка не хоча. Топа, можна памаляваць, пагуляць з цацкамі, пачытаць сваю кніжку. А потым, калі Яна дачытае, ты можаш спытаць, ці хоча яна пагуляць з табой. Ага. А калі яна зноў скажа не? Топа, тады трэба знайсці іншы занятак для сябе. У кожнага ёсць асабісты час і асабістая прастора. О, гэта як? Калі хтосьці хоча пабыць адзін, гэта не значыць, што ён не хоча з табой сябраваць. Гэта значыць, яму патрэбен час для сябе. А што такое асабістая прастора? Асабістая прастора — гэта час і месца, калі ты займаешся тым, што табе падабаецца, і табе ніхто не перашкаджае. Гэта важна для ўсіх, і для цябе, Топа, і для Яначкі, і для мяне. А, здаецца, я зразумеў. Надзеечка, дзякуй. Яначка, а ты чытаеш? Пакуль што чытаю. Вельмі цікава. Ой, адарвацца немагчыма. Ну, тады я не буду табе перашкаджаць, пайду. Памалюю. Ну, а калі што, ты мяне пакліч, калі захочаш пагуляць. Дзякуй, Топа, дамовіліся. Топачка, а хочаш, мы з табой памалюем, пакуль Яна занятая? Давай наладзім конкурс на лепшы малюнак лета. Так, трымай, Топачка. Трымай, трымай, трымай. Вось табе. Ага. Сябры, я дачытала. Ого, якія ў вас цікавыя малюнкі атрымаліся. У нас тут конкурс на лепшы малюнак лета. У вас вельмі маляўнічае лета атрымалася. Можа, зараз разам пагуляем? Я згодны. А ў што? Можам разам штосьці пабудаваць з кубікаў. Ці я магу з вамі памаляваць. Давайце будаваць з кубікаў. А давайце будаваць з кубікаў і глядзець мульцік. Цудоўная ідэя! Глядзім. І будуем! Які чароўны мульцік! Ой, ды і вежу мы цудоўную пабудавалі. І настрой у нас цудоўны. Можна цяпер, о, і ў мяч пагуляць. Не-не-не, усе гульні мы пакінем на заўтра. Надзеечка, мы ж трошачкі. Не-не-не, ужо час рыхтавацца да адпачынку. Тады бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі, а потым хуценька ў ложачкі на мяккія падушачкі. Будзем глядзець самыя салодкія сны. І самыя сяброўскія. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.